Вы слухаеце падкасты «Свабоды». Гутаркі з Янам. Аўтарскі падкаст Яна Максімюка. Апошняя зацікаўленасць – гэта колавая ліра, на якой я весь час граю, папулярызую. Потым мы пазнаёміліся з Фёдорам Данілавічам Клімчуком. Пакуль што спрацоўвае краўдфандинг. Я упершыню пачуў палескую гаворку, я не ўсё нават разумеў. Шмат людзей не ведаюць і не цэняць, што сапраўды наш фальклор адзін з багацейшых. Гэтыя кніжкі рассылалі і ў Японію, і Іспанію, і Амерыку. Я заўважыў, што сапраўды зацікаўленасць вельмі моцная. Добры дзень. Сёння ў нас гутарка з Сергеем Доўгушавым, лідарам гурту «Вурай», кіраўніком розных праектаў, звязаных з беларускім музычным фальклорам і менеджерам розных музычна-выдавецкіх ініцыятываў. Сергей таксама ангажаваўся ў выданні новага запавету, які на заходнепалескую мову пераклаў мовазнаўца і філолог Фёдор Клімчук. Сергей, людзі, якія цікавяцца культурным жыццём Беларусі, ведаюць вас як чалавека, зацікаўленага перш за ўсё беларускім музычным фальклорам, ну і таксама як музыканта, які ўмее граць на розных дзіўных інструментах, якіх з першага погляду і цяжка назваць. Сёння я хацеў бы пагаварыць з вамі і пра гэта, і пра яшчэ адну вашу іпастась, калі можна так сказаць, пра вашу ангажаванасць у выдавецкую справу на Палессі. Але спачатку, калі дазволіце, пра музыку. Адкуль у вас музычныя зацікаўленні і калі яны з'явіліся? З дзяцінства. Я думаю, это все перадалося праз маці, праз маіх продкаў, таму што праз нейкі час, вандруючы ў экспедыцыях, я пачаў цікавіцца і фальклорам, і запісваць, і весці гутаркі са старымі людзьмі. І прыехаў аднойчы да сваякоў і даведаўся, што, напрыклад, мой прадзед таксама граў на дудках. Ён сам вырабляў дудкі драўляныя і на іх граў. І вось я адразу зразумеў, адкуль гэта все бярэцца. Вось моя любоў да грання на музычных драўляных духавых інструментах. А спевы ад маці, таму што ў сям'і ўсе спявалі, і бацька мой спяваў. Так вот, яно нітачка цягнецца, я думаю, і ў беларусаў амаль што ў кожнага хтосьці ў сям'і даспяваў, там ці дзед, ці прадзед, ці бабуля, прабабуля, так заўсёды у нас у традыцыі такое было. Трэба больш, канешне, гэтым цікавіцца і шукаць карані. А скажыце, калі ласка, на якіх інструментах вы можаце граць? Як я разумею, зацікаўленне было, сямейная традыцыя была, але вы ж таксама, скажам, і прафесійны музыкант. Вы пайшлі ў школы, так? Я ў акадэміі музыкі вучыўся, это пазней, і чаму там навучыўся, это класічнаму спеву, ад якога потым яшчэ перавучваўся бліжэй да свайго такога. Моя зацікаўленасць з такіх класічных інструментаў – это фортепіано. Я вучыўся граць, таксама у нас вучылі ў акадэміі музыкі. Потым на гітары я самастойна вучыўся граць. А далей ўжо народныя інструменты. Апошняя зацікаўленасць – это колавая ліра, на якой я весь час граю, папулярызую за межы і на всіх сваіх канцэртах і з калектывам «Вурай». То вось мой такі замест гітары, ўжо можна казаць, інструмент. Калі я глядзеў на вашы здымкі, дык вы там і з рознымі дудкамі, ці як я не ведаю, свісцёлікамі. Калі ласка, маглі б вы падаць нейкія назвы гэтых народных інструментаў, на якіх вы граеце, якіх сёння большасць людзей і не бачыла? Так, в основном это все традыцыйныя беларускія інструменты. І на сваіх канцэртах я нават праводжу лекцыю, зараз вярнуўся з США, і там в універсітэтах, у розных пляцоўках, дзе я, акрамя таго, што проста граў, я яшчэ распавядал пра кожны інструмент, пра традыцыю і адкуль ён узяўся, таму што на сёння і мы маем такіх цікавых майстроў, як Мар'ян Скарблевіч, які вырабляе драўляныя акарыны, дудкі падвоеныя і яшчэ шэраг інструментаў. І ось я, в прынцыпе, маю добрую калекцыю, акрамя беларускіх інструментаў. У мяне яшчэ ёсць і там, я на них менш граю, але ёсць і японская сікухаці, і індыйская флейта, і яшчэ польскія, украінскія дудкі там хапае. Але весь час тое, што я спяваю, на тым і граю. В прынцыпе, я спяваю беларускія песні, таму ўсе інструменты больш за ўсё выкарыстоўваюць беларускі духавы такі. Сергей, скажыце пару словаў пра праект «Традыцыя», якім вы кіруеце.
Праект «Традыцыя» займаецца папулярызацыяй, развіццём і захаваннем традыцыйнай беларускай культуры. Все пачалося з таго, што мы выдалі 2 кружэлкі спадара Сергея Панізніка, нашага паэта, і гэта былі унікальныя запісы 69-го году і абрядавыя песні. Вось дыск выходзіў вясельныя песні вёскі Лявонпаль і яе наваколляў. А далей мы пачалі ладзіць, вось спеўны сход у нас з'явіўся, а потым пачалі ладзіць такія імпрэзы, дзе запрашалі розных цікавых носьбітаў, ладзіць экспедыцыі, выдалі дыск «Мужчынская традыцыя спеву» і прэзентавалі не толькі ў Мінску і паўсюль, дзе магчыма было. Папулярызавалі мужчынскую традыцыю спеву. Это запісы нашых этнографаў, таксама вельмі унікальныя, які прэзентуюць мужчынскую традыцыю спеву. 69-й там ёсць, і 70-й, 80-й запісы ось вёскі Глушкавіча, Тоніш, нашага вядомага Степана Дубейкі і так далей. А потым мы пазнаёміліся з Фёдором Даніловичем Клімчуком. І гэта, можна сказаць, першае наше выданне, да якога мы далучыліся, это «Палеская Біблія», пераклад на заходнепалескую мову. І надалей вельмі шмат планаў. Мы плануем зладзіць і конкурсы, фестывалі, удзельнічалі не раз у фестывалях. Каменіца ладзілі свае пляцоўкі. У гэтым годзе будзем ладзіць пляцоўку на фестывалі «Купальскае кола». І далей развіваемся і, канешне, у марах, у мэтах стварыць дом фальклору, дзе будзе шмат усяго, і музейчык, і даследаванні, і захаванне, і праца з архівамі. Па сённяшні дзень мы ўжо маем каля 10 чалавек каманду, які займаецца сваёй справай. Хтосьці лічбовыя архівы, хтосьці займаецца перакладамі, выдавецтвам і так далей. І мы папаўняем сваю каманду і знаходзім зацікаўленых людзей. Працуем і з акадэміяй музыкі, і з акадэміяй навук, і з рознымі этнографамі. Таму, я думаю, будзем пашырацца і развіваць. Ось, напрыклад, зараз рыхтуецца яшчэ цікавае выданне. Гэта беларускія застольныя песні. У нас казалі бяседныя песні ці гасцёвныя песні. Вот традыцыя ось застолляў нашых беларускіх. І хутка выйдзе, можа ўжо праз месяц, гэты дыск, які будзе выглядаць амаль як кніга, цэлая кніга з ангельскімі перакладамі, з тэкстамі, з тлумачэннямі тэкстаў, і дзе сабраны песні амаль з усёй Беларусі. І тут таксама шмат людзей працавала з намі, і акадэмія навук, і то такое сур'ёзнае выданне рыхтуецца. Вось вы кажаце пра гэтыя выданні, такія сур'ёзныя дыскі ці папяровыя выданні. Калі не сакрэт, скажыце, хто вас падтрымлівае, бо акрамя, скажем, энтузіязму, прафесійнай падрыхтоўкі патрэбныя нейкія грошы, каб такі дыск запісаць і выдаць, правда? Па-першае, пакуль што спрацоўвае краўдфандинг. Вось все нашы выданні збіраліся на краўдфандингах і за кошт ахвяраванняў людзей усіх. Прыклад, новы праект, які са спеўным сходам мы запусцілі, это праект «Спяваем Манюшку по-беларуску». Першая опера Манюшкі была на беларускай мове. І вось таксама є задача папулярызаваць зараз у год, юбілейны год Манюшку. Вось мы зноў запусцілі новы краўдфандинг і збіраем грошы. І хацелася б, канешне, і не толькі такое, хацелася б мець пастаялых спонсараў, падтрымку, пакуль такой няма. Мы рэгіструем арганізацыю, і там будзе, можа, прасцей супрацоўніцтва з рознымі арганізацыямі, фірмамі і так далей, таму што мы адкрытыя і гатовы прыняць і зрабіць якасна. Хацелася б больш з вами пагаварыць пра Палессе, пра музычны фальклор Палесся і пра іншыя рэчы. Вы ўжо згадалі Фёдора Клімчука, пра якога я таксама хачу запытацца. Як я разумею, вы нарадзіліся на Віцебшчыне, то бок выраслі ў крышку іншым фальклоры, чымсьці палескі, дык пытанне ў мяне на пачатак такое: што скажаце пра традыцыйны музычны фальклор беларускага Палесся? Ён моцна адрозніваецца ад фальклору Віцебшчыны. Вы добра знаёмыя з гэтым палескім фальклорам музычным? Так. Вось апошняя прэзентацыя, мясцовыя падыходзілі і мяне дзякавалі, што дзякую, што не забываеце нашых землякоў і робіце ўсё для папулярызацыі нашай культуры. І мы ведаем, што вы з Віцебшчыны там, і вось адкуль у вас такое з'явілася жаданне. Я не ведаю, я зачараваны гэтым всім, і аднойчы, як з Ірынай Мазюк мы паехалі ў першую экспедыцыю маю, я упершыню пачуў палескую гаворку, я не ўсё нават разумеў, я зразумеў, это быццам бы зусім іншы край, но это все агульна, это все наша сям'я вось у Беларусі. І
Песні, конечно, по-перше, як я музыка, як збіральнік фальклору, этнограф, для мяне, конечно, сама мелодика, сама песня, і вось гэта наша традыцыя, вось наш проект «Традыцыя». Мы спрабуем лепшае выдаць, лепшае, так называем, лепшае з беларускага фальклору. І тут я чую такую моц, тут я чую такую даўніну, такую гісторыю, з якой хочацца працаваць, якую хочацца даносіць да людзей і прэзентаваць. Але все вельмі адрозніваецца. І апошнім часам так, я езжу больш на Палесе, і Піншчына, Драгічынскі раён часта, таму што праекты там ідуць. Але, можна сказаць, і Полачына для мяне вельмі родная, і з праектам «Традыцыя» я не сказал, што выдалі альбом калектыва «Варган». Это вельмі цікавы, унікальны калектыў пад кіраўніцтвам Ольгі Емельянчык. Это і выкладчыца, і настаўніца, і гісторык, і этнограф таксама, і з Полацкага універсітэту. І вось мы выдалі таксама эту кружэлку, былі прэзентацыі, гэта ўжо зусім іншая традыцыя. І я імкнуся да таго, каб гэты калектыў вывесці на высокі ўзровень. У нас будуць і вялікія канцэрты, і гастролі такія цікавыя. Таму што я бачу, гэта ўжо пачатак новай традыцыі. Гэта малады калектыў, дзяўчаты, хлопцы, якім 20 з нечым год. Яны спяваюць, яны вельмі глыбока і вельмі так дасканала вывучаюць гэту традыцыю земель полацкіх і спяваюць, і граюць на традыцыйных інструментах, там і скрыпкі ёсць, і ліра нават гучыць, і дуда на альбоме гэтым гучыць. Таму вось гэта зусім іншая музыка, і сказаць штосьці мне там гэта больш, гэта менш, гэта все такую мае моц. Тут трэба толькі вызначыць, што ёсць традыцыя, а што ёсць псевдатрадыцыя, ці там фальклор, ці псевдафальклор такого плана. Ага, ну бо вось я і хацеў вас запытацца, наогул, калі чалавек чуе музычны фальклор, адразу сабе уяўляе нейкія бабулі на сцэне, ці, скажам, нейкі дзядок, якія выходзяць пры мікрафоне і штосьці там спяваюць, так? А вы тут гаворыце пра маладых людзей, якія цікавяцца гэтым фальклорам, наколькі паводле вас тая народная музычная традыцыя, яна яшчэ жывая, наколькі яна можа яшчэ патрываць і быць занесенай наступным пакаленням? Нам, па-першае, патрэбна падтрымка. Вось Беларусі шмат людзей не ведаюць і не цэняць, што сапраўды наш фальклор адзін з багацейшых. Можна казаць, у адной вёсцы можна знайсці 300 песен, дзе на сённяшні дзень, там у той жа Еўропе, можна так прыехаць у вёску, запісаць столькі песен. Мы яшчэ захавалі гэту традыцыю. Мы яшчэ бачым, яна знікае. Ёсць маладыя калектывы, но іх не столькі шмат, як у Польшы, напрыклад. Таму што все роўна па сённяшні дзень па тэлебачанню і на розных дзяржаўных святах культывуецца нейкая такая іншая культура і іншы падыход да народнай музыкі. То па сённяшні дзень пляшуць у лапцях пад гармошкі, скокаюць, спяваць песні пра чарку там і все такое. Канешне, гэта адштурховая моладзь і наадварот, вось паразмаўляючы з моладзю, ім не падабаецца народная музыка. Вот такім уяўленні, як у нас гэта папулярызуецца. Але мы робім іншую справу. Мы даносім па-іншаму. І той же калектыў «Вурай», я бачу на канцэртах, у нас моладзь 18-20, і вось ім падабаецца музыка. І мы той же клуб у Мінску запрашаем палескія калектывы. Мы играем, конечно, уже такие ператвораныя на сучасны лад творы, але мы не імкнемся іх адаптаваць ці там нешта зрабіць прымітыўнымі. Не, мы просто ствараем музыку, а дадаткова мы яшчэ пачалі зараз запрашаць народныя калектывы. І калі выступае народны калектыў і ў клубе чалавек 300, ну гэта, я думаю, поспех, нават поспех, што большасць этих людзей это моладзь. І вось так пакрысе трэба людзей цікавіць такой культурай народнай нашай, спрадвечнай, моцнай, такой элітнай, шляхетнай, да, такімі словамі можна казаць. Размаўляем з музыкам Сергеем Доўгушавым, рупліўцам у сферы захавання і папулярызацыі традыцыйнай беларускай культуры, перш за ўсё музычнай. Сергей таксама ангажаваўся ў захаванні моўнай спадчыны беларускага Палесся. Як вам прыйшла в галаву думка менавіта зацікавіцца выданнем новага запавету ў перакладзе Фёдора Клімчука на палескую гаворку ягонага сяла Сіманавічы? Вы доўга былі знаёмыя з Фёдорам Клімчуком? Вось пачну спачатку, да, 2 гады, як мы пазнаёміліся, і так склалася, што гэта самыя цяжкія былі для яго гады, і для нас таксама непростыя, таму што ён вельмі моцна хварэў, ён нават не выходзіў з дому свайго, і нам ён толькі даверыўся
вось адкрыўся мне, маім сябрам. Мы патрапілі ў яго кватэру, і яму патрэбна нават была больш нават такая бытавая дапамога. Мы даглядалі, мы дапамагалі, прыходзілі да яго. І трэба было і ў краму схадзіць там і то і сё. А весь час размаўлялі, калі ён яшчэ такі больш здаравейшы быў, ён прыходзіў на нашы палескія спеўныя сходы. І я не ведаў яго, просто гляжу, нейкі дзедочак прыходзіць, сидзіць, слухаюць. Потым мяне ўжо распавілі, гэта Фёдор Данілович Клімчук, наш вядомы філолог. І вось калі палескія спеўныя сходы, прывозім нейкія калектывы цікавыя, і ён прыходзіў, слухаў і разам з намі спяваў. Потым ужо пазнаёміліся, пачалі такія перамовы з ім, і ён падзяліўся сваімі всеми матэрыяламі. Канешне, мяне больш за ўсё зацікавіла яго вось песенная спадчына. Ён каля 400 песен пісаў у сваёй вёсцы, менавіта вось все по тэкставаму напісаў. Потым ён мне шмат матэрыялу прэзентаваў яшчэ не выдадзенага, і, напрыклад, выходзілі тыя ж сімонскае веселье, там всяго 50 асобнікаў. Ну, шмат выданняў, што ён зрабіў, пераклады, і все гэта не выдадзена такімі маленькімі тыражамі, альбо зусім не выдадзена. Так. Мы весь час вялі перамовы, і зноў такі, да, было пытанне, дзе знайсці грошы, як знайсці грошы, як это все выдаць. Все роўна ён больш за ўсё хацеў, каб выдалі Новы Завет. Ён выходзіў, але такім малым тиражом у 10-м годзе, і все роўна ён выходзіў там ці 200 асобнікаў, і палова толькі Новага Запавета выходзіла. Так, так. А другая частка яшчэ заставалася. Мы размаўлялі, я ему адразу прапанаваў песні выдаць. Кажу, давайте выдадзім вашы, яны ўжо гатовыя і з тэкстамі. Але ён кажа, не, давайте сяжу, вот першае, вельмі хочу я гэта выдаць. Ну, а потым, канешне, я з'язджаў вучыцца в Польшу. Наша каманда сустракалася, дапамагала, з ім бачыліся. І, карацей, мы не паспелі, вось просто не паспелі. Уже нават пачалі кніжку гэту рабіць, рыхтаваць, аддалі на пераклад, таму што мы вырашылі зрабіць уступныя словы по-беларуску, там, ну і, канешне, рэдактура кніжкі, каб паглядзець, там все, это доўгі час. І потым запусцілі ўжо краўдфандинг, і все, Фёдор Данілович памёр, там не дачакаўся, там тыдзень, мабыць. І вельмі хутка назбіралі грошы, там праз улей, там, не ведаю, месяц, і людзі ахвяравалі з усяго свету. Потым гэтыя кніжкі рассылалі і ў Японію, і Іспанію, і Амерыку. Я заўважыў, што сапраўды зацікаўленасць вельмі моцная, і вельмі шмат людзей ведалі Фёдора Даніловича, як філолага, як навукоўца, гісторыка, які все жыццё вывучаў, захоўваў гаворкі піншчыны і берасцейшчыны. Так, гэтыя ўсе выданні, якія ён зрабіў прыватна, скажам так, невялікімі накладамі, яны ў мяне ёсць. Я хацеў толькі удакладніць, вось, таму што мы былі знаёмыя з Клімчуком гадоў, можа, 7 ці 8. Я з ім толькі раз сустракаўся ў Мінску, мы доўга гаварылі 2 дні пра розныя палескія справы, а потым мы так, ведаеце, кантактавалі па скайпе з ім даволі часта, да таго часу, пакуль ён ужо не захварэў і перастаў падыходзіць да скайпа. Я хацеў удакладніць, а гэты Новы Запавет, вы сказалі, што ён там выдаў толькі палову, вы выдалі і першую гэтую частку, і другую, ўсё разам ці як? Так, мы выдалі ў адной кнізе 2 часткі. Вось тое, што выходзіла, і што яшчэ у яго было, ставалася невыдадзенай, мы это таксама выдалі. Як ён і хацеў, мы, в прынцыпе, з ім паспелі паразмаўляць, ён хацеў все, каб выдадзена было пад адной вокладкай. Вось пад адной вокладкай. Нават паспелі з ім паразмаўляць, таму што там абраз, вось на асноўнай вокладцы, абраз з мясцовай царквы. Мы доўга размаўлялі, што на вокладцы вы б хацелі бачыць, таму што, ну, па шчырасці, першае выданне, ну, не адпавядала вось там той моцы, той мове, і мне не вельмі яна, як вокладка была. Але, канешне, мы не паспелі, да, паказаць ему асобнік, таму што хацелася вось першы асобнік нават хутчэй за ўсё выдаць і ему прынесці, паказаць, каб ён у руках патрымаў і яшчэ, можа, сказаў нейкія заўвагі свае. Як вы думаеце, гэтае выданне, яно можа мець нейкае практычнае значэнне? Я маю на ўвазе выкарыстанне яго ў багаслужбах у царкве, ці гэта ўсяго, скажам так, светская, мовазнаўча, фальклорная спадчына? Як вы думаеце? Ну, па-першае, што мы імкнуліся у шырокае кола гэта распаўсюдзіць выданне, і можна сказаць, это так навуковае выданне, таму што ёсць рэцэнзенты, але няма такого благословення. Але ось як мне бабулі учора на Палесе казалі, што
Клімчук атрымаў благословение, потому что ён быў не жанаты, ён гэта зрабіў, ему даручылі гэта пісаць. Я не ведаю, адкуль яны это ведаюць, кажуць эту інфармацыю, но кажуць, ён получил это благословение пісаць, перакладаць Новы Завет. І толькі ён гэта мог зрабіць, вось як прадстаўнік Драгічына. Я спадзяюся, таму што кнігі мы перадаем і ў церквы, мы перадаем у все бібліятэкі, напрыклад, то есть прэзентацыя была ў Сімановічах, у Драгічыны, у Берасці, і паўсюль. Асноўная мэта была, канешне, распаўсюдзіць. Мы дарылі вось, в бібліятэках, у архівы, мы все это дарылі. І у меня ёсць такое спадзяванне, адчуванне, што зацікавяцца і будуць і службы на мясцовай мове. Таму што людзям яна блізка. Напрыклад, у Сімановічах набывалі кнігі, нават вельмі шмат набылі. І проста і старыя, і маладыя людзі, всем цікава. І дома яны будуць чытаць, таму што ім это блізкая мова. І большасць з іх можа першыню пабачыць, як гэта напісана, таму што эта гаворка яна жыве ў вуснай традыцыі, а газеты ўжо не выходзіць. Таму для іх это, думаю, будзе сапраўды скарб і сваё роднае, блізкае. Таму што, як той же прыклад, мы робім прэзентацыю, і там трохмоўе. Там нейк мясцовая там вядучая вядоўца там размаўляе па-расійску, потым я выходжу, размаўляю па-беларуску з імі, і выходзяць мясцовыя выступоўцы, каго мы запрасілі, там Фёдор Булыга, Еўдакій Зіновіч, яны спяваюць песні свае колішнія, і яны размаўляюць на сваёй гаворцы. І в прынцыпе всіх разумеюць людзі. Вось унікальная традыцыя, што у Беларусі трехмовье, четырехмовье и так далее. Еще идыш вернуть и все. Конечно, одних разумеюць, а я ось хотел вам задать такое питание, вы уже крышку на его и отказали. Як вы думаете, ось гэтая сіманавецкая мова Клімчука, гэта всяго толькі мясцовая гаворка, ці яна можа служыць таксама як своеасаблівая лінгва франка, калі можна так казаць, для заходняга Палесся? Як аўтахтоны на Палесі рэагуюць на такі пісаны тэкст? Яны распазнаюць ім сваю мову, разумеюць яго? Канешне, яны разумеюць, чытаюць, і яны па сённяшні дзень, ось такое больш старэйшае пакаленне, яны размаўляюць. Я сустракаў і моладзь, якая размаўляе на этой мове. То есть, але вось скажу, гэта гісторыя з Савецкім Саюзам, калі ўсё роўна ў людзях ёсць нейкі сорам за сваю мову. У савецкія часы ўбівалі ў галову, што гэта нейкая недасканалая мова і культура і калхозная, і там дзеравенская такая месь. І гэта захавалось падсвядомасці дзесьці ў людзей, і нейкі ты сорам, і заўсёды імкненне размаўляць на чыста рускай, а ў іх часта это не атрымоўваецца, все роўна такі акцэнт добры гучыць у іх. І трэба працаваць з людзьмі, трэба працаваць з правінцыяй. Вельмі шмат прагучала са сцэны, і ад мяне, і Ірына Мазюкана была з намі, што гэта ваша каштоўнасць, гэта ваша золата. Таму што такой мовы нідзе больш няма. І тое, што рабіў Клімчук. І, я кажу, трэба ставіць яму, ці помнік, хоць зрабіць музейчык у вёсцы Сімановіча. А два, каб людзі разумелі знакавасць гэтага чалавека. Таму што ён праславіў Сімановіча на свет проста. І будзе праславляць далей. І будуць ведаць вёску Сіманович менавіта дзякуючы Клімчуку. Таму павінны ганарыцца. І у Драгічыне, калі у нас была прэзентацыя, паднялі пытанне назваць вуліцу імя Клімчука. І гэта добрае пытанне, і трэба імкнуцца да таго, каб змяніць вуліцы Кастрычніцкі, Савецкі на вуліцу Клімчука, Манюшкі і так далей. Вось вы былі у Сімановічах, вы былі ў Драгічыне, і калі людзей пераконвалі, што гэтая мова каштоўнасць, дык нек так, як бы скажам, падспудна вы яшчэ адчувалі, што ёсць пэўны сорам менавіта гаварыць на гэтай мове на публіцы, правда? Ёсць, як і з беларускай мовай, то людзі саромяцца, асабліва весці нейкія сур'ёзныя перамовы там на сваіх працах. Я размаўляю з людзьмі, яны расказваюць, так, у кампаніі магу па-беларуску, ўжо на фірме, там, на сваіх прадпрыемствах, неяк мяне не так зразумеюць. І што? Я лічу это ў галовах у людзей, і глыбока ў галовах, і з гэтым трэба працаваць. Нядаўна я гутарыў з Наталкай Бабінай, якая лічыць, што аўтэнтычную моўную і культурную спадчыну заходняга Палесся можна захаваць толькі тады, калі прышчапіць палешукам украінскую нацыянальную ідэнтычнасць. А што вы думаеце пра такі погляд? У мяне вельмі хуткі адказ. Запытаць у палешукоў, што яны думаюць, палешукі скажуць, на якой вы мове размаўляеце, ніколі не скажуць, што гэта, они скажуць, это не хохляцкая мова. Они скажуць так, яны скажуць, это адзін бок
бок. Другі бок, што казаў сам Фёдор Данілович Клімчук. Ён, па-першае, пісаў вельмі шмат, і ніколі ён не пісаў, што гэта набліжаная мова да украінскай ці яшчэ што-нибудь, што гэта самастойная мова. То бок, калі б я паставіў пытанне рубам, палешукі на Берасцейшчыне гэта для вас хто? Беларусы, украінцы ці самі па сабе? Што б вы сказалі? Я скажу, гэта палешукі беларусы. Як ёсць рэгіянальна у розных краінах, там кашубы, там у Францыі, там народнасці свае. Это частка наша этнаса, это частка Беларусі. Гэта і не трэба дзеліць, это Беларусь. І самі палешукі скажуць Беларусь. Ну, больш за ўсё кажу, наконт гэтай дзелёжкі, это бліжэй да якой мовы не трэба нічога дзеліць. Это ёсць палеская мова, яна на нашай тэрыторыі, а наша тэрыторыя непадзельная. Вось. І два, ось я просто для прыкладу кнігу Новага Запавету паказваў украінцам у Чикаго, там ёсць у мяне сябры розныя. Яны чытаюць і кажуць, не, это не па-нашаму. Ну, ось это адказ. В том же Новым Запавеце можна просто пабачыць столькі унікальных слоў, якіх няма ні ў воднай мове. Што у вас у бліжэйшых музычных і выдавецкіх планах? Можа, нешта звязанае з Палессем? Ну, конечно, вот из таких моцных проектаў рыхтуецца выданне беларускай беседнай песні, і там вельмі шмат рэгіёнаў беларускіх, і мы будзем прэзентаваць паўсюль. Там ёсць і Любаншчына, там ёсць і Полачына, там ёсць і усходняе і заходняе Палессе. Ну, я нават не пералічу зараз, колькі там будзе розных вёсак і прадстаўнікоў і спевакоў, і таму будзе гэтае выданне, і далей, конечно, ва ўсіх гэтых месцах зрабіць прэзентацыі гэта выдання. Потым мы рыхтуем вельмі сур'ёзны праект, это по беларускім народным строям. Это будзе выходзіць відэаролікі, дзе адпаведна для кожнага роліка піша музыку гурт Вурай мой. Мы бярэм рэгіён, напрыклад, першы ролік будзе старадарожскі строй народны, і музыка будзе якраз такі выкарыстоўвана з таго раёна. Плануем это таксама прэзентаваць і шукаем зацікаўленых людзей, каб працягнуць гэту хвалю такую і зрабіць вельмі шмат ролікаў, дзе будуць прадстаўлены народныя строі. Это яшчэ наша вельмі унікальная такая справа, місія на папулярызацыі народных строяў. І вось гэта будзе у нас. А далей, я думаю, сходаў у нас будзе шмат, потому что зараз спеўныя сходы разрастаюцца па гарадах. У нас сёння 6 гарадоў, 7 гарадоў з Мінскам. Это Бабруйск, Берасце, Веліка, Маладзечна, Гародня і Мінск. Так. Ну і мой калектыў, мы плануем так, вось зараз заселі на студыю, рыхтуем праграму новую з аўтэнтычнымі калектывамі. Мы вырашылі больш пайсці ў музыку, а спяваць будуць тыя, хто вось сёння такія аўтэнтычныя і працягваюць гэту традыцыю аўтэнтычных спеваў. Дзякуй, Сергей. Гэта была гутарка з Сергеем Доўгушавым, лідарам гурту «Вурай» і кіраўніком розных праектаў, звязаных з захаваннем і папулярызацыяй беларускай традыцыйнай культуры, перш за ўсё музычнай. Але не толькі. Мы гутарылі таксама пра ўклад Сергея ў падтрыманне і папулярызацыю моўнай спадчыны беларускага Палесся. Развітваецца з вамі Ян Максімюк. Вы слухаеце падкасты «Свабоды». Гутаркі з Янам. Аўтарскі падкаст Яна Максімюка.